Язычнік і хрысціянін, заснавальнік вялікага княства літоўскага і кароль Літвы, ваяр і стратэг, ён стаў пачынальнікам новага этапу гісторыі нашай радзімы. До 12 стагоддзя старажытная Літва знаходзілася ў залежнасці ад Полацку. Аднак з раздрабненнем старажытна-беларускіх княстваў хаўрус літоўскіх правадыроў, кунігасаў, стаў уяўляць сабою сур'ёзную агульналітоўскую вайсковую арганізацыю. Адным з 5 старэйшынаў і быў Міндоўг. Старажытная Літва – тэрыторыя племянной групоўкі ўсходніх балтаў, якая месцілася на паўднёвым усходзе сучаснай рэспублікі Літва у прылеглых раёнах Беларусі паміж грэкамі Нёманам і Вяллёю. Прыкладна ў 40-е гады 13 стагоддзя Міндоўг парушае былы парадак кіравання і захоплівае ўладу ў свае рукі. Пачынае княжыці ва ўсёй зямлі літоўскай. Гэтак занатавалі ў пацеўскім летапісе. Пры гэтым частку былых племянных правадыроў знішчылі, а астатнія сталі вассаламі Міндоўга. Пазней уплыў новага уладара пачынае распаўсюджвацца і на сумежныя беларускія землі. Першай уласна беларускую зямлёй, у якой укняжыўся Міндоўг, стала сярэдняе Панямонне, так званая Чорная Русь, з гарадамі Новаградак, Ваўкавыск, Горадня, Сцітаў і Слонім. Летапісы нічога не апавядаюць пра гвалтоўнае падпарадкаванне гэтых земляў. Хутчэй за ўсё, Міндоўг абвесціў сябе князём пры падтрыманні мясцовага насельніцтва. Ягоную рэзідэнцыяй стаў Новаградак. Выразна відаць, што Міндоўг захапіў уладу ў Літве пры дапамозе Новаградка. Менавіта гэты саюз Міндоўга з Новаградкам забяспечыў перавагу сілаў. Гэта выдатна відаць па галіцка-валынскаму летапісу. Напрыклад, калі Міндоўг выгнаў пляменнікаў з Літвы, заняў іх уладанне, тыя пабеглі на Валынь, галіцка-валынскія князі арганізавалі паход супраць Міндоўга, але мэтай паходу быў Новаградак. Вось гэта сведчанне саюзу багатага горада Панямоння Новаградка з моцным балцкім кунігасам Міндоўгам ад самага пачатку. І таму можна казаць, што Вялікае княства літоўскае у часы Міндоўга ад пачатку было біэтнічным дзяржаўным утварэннем, балта-славянскім або беларуска-літовіскім. Адначасова з гэтым племяннік Міндоўга Таўцівіл займае полацкі пасад, і тут літоўскага князя запрашаюць самі палачаны. Даўні досвед цеснага кантакту полаччыны з балцкімі плямёнамі, пастаяннае супрацьстаянне з крыжакамі ды пагроза нападу мангола-татараў, усё гэта і стала прычынай аб'яднання раздробленых земляў у адзіную дзяржаву. У сярэдзіне 13 стагоддзя адбыўся канфлікт паміж Міндоўгам і ягонымі васаламі, Таўцівілам, які прыняў каталіцтва ў ордэне, Гердзівілам і Вікімтам. Апошнія аб'ядналіся з князем Данілам Галіцкім, а таксама заручіліся падтрыманнем ятвягаў, часткі заходнябалцкага племені прусаў і лівонскага ордэна. Каб раскалоць кааліцыю, Міндоўг праяўляе цуды дыпламатычнага майстэрства. Ятвягаў ён проста падкупляе, а ордэну абяцае прыняць каталіцтва і аддаць жамойцкія землі. Нават падпісвае акт аб перадачы Літвы ў валоданне ордэну у выпадку сваёй безнашчаднай смерці. У 1251 годзе Міндоўг прымае хрысціянства паводле заходняга абраду. Гэты крок несумненна выклікалі тактычныя інтарэсы князя. А праз 2 гады ў Новаградку адбылася ўрачыстая цырымонія каранацыі Міндоўга. Перед еўрапейскімі дзяржавамі гэта адразу ўздымала Літву да статусу каралеўства, якім лічылася буйная і самастойная дзяржава. Пасля разгрому жамойтамі разам з латышамі да эстонцамі крыжакоў ля возера Турбе ў 1260 годзе
Міндоўг змяняе сваю вонкавую палітыку. Нягледзячы на нядаўныя стасункі з ордэнам, ён парывае з немцаў. Адчуваючы моц аб'яднаных літоўска-беларускіх земляў, Міндоўг выракаецца лацінскай веры і удзельнічае разам з сынамі наўгародскага князя Александра Ярославіча у паходзе ва ўладанні інфлянскага ордэна. Аднак, з-за нескаардынаванасці дзеянняў хавруснікаў эта акцыя не дае плёну. Несумненна, панаванне Міндоўга, вынікам якога стала стварэнне новай структуры, улады і ўласнасці, не магло спадабацца старой знаці. У 1263 годзе паўстала змова нальшчанскага князя Даўмонта, шамойцкага Траняты і полацкага Таўцівіла. У выніку Міндоўга і двух яго сыноў, сонных сярод ночы, забілі. Ёсць яшчэ версія, што такім чынам Даўмонт адпомсціў Міндоўгу за тое, што той сілою забраў ягоную жонку. Важна тое, што дзяржава, створаная Міндоўгам у сярэдзіне 13 стагоддзя, складвалася з Аўкштоты, Жамойці і земляў Беларусі, Чорнай Русі, так званай, ці беларускага панямоння і полацкага княства, якое нейкі час залежала ад літоўскага князя. Іншымі словамі, тая дзяржава, з якой пазней вырасце вялікае княства літоўскае, ад самага пачатку была балтыславянская або беларуска-літоўская ці літоўска-беларуская. Інакш кажучы, ад самых яе вытокаў беларускі элемент тэрытарыяльны, дэмаграфічны, этнічна-культурны быў адной з асноваў паўстання гэтай дзяржавы. Тым не менш, пачатак быў пакладзены. Аб'яднанне колісь раздробленых земляў, знішчэнне племяннога ладу заклала падмурак новай беларуска-літоўскай дзяржавы, вялікага княства літоўскага. Каля вытокаў яе стаяў былы літоўскі кунігас, а пазней вялікі князь і кароль Літвы Міндоўг.